Калі ў гасцях добра як дома, менавіта такую атмасферу ў Беларусі адчуў Азізджан Хайдараў. Каб пракарміць вялікую сям'ю, зваршчык з Туркменістана на час пераехаў у Светлагорск. У абмен на навык і дысцыпліну атрымаў працоўнае месца, комфортны побыт і добрый заробак. Я и сварщиком работал, и электриком работал в Туркменистане. Товарищи здесь в Беларуси работают. Поехал в Совету, приехал сюда, в Светлогорск. Условия хорошие, живу в общежитии, отдельная комната. Коллектив хороший, помогает, советует всегда. Где не понимаешь, подскажет. Если будет возможность, хочу остаться. Для Светлагорскага завода жалезабетонных вырабаў галоўны актыў – гэта людзі. Прадпрыемства ў пошуку здольных кадраў і больш за 2 гады прымае ў свае рады замежнікаў. За кожным замацаваны адказны кіраўнік. Я приехала в прошлом году, в месяце ноябре. У меня сын учится в Гомеле. К нему ближе я приехала специально, чтобы рядом быть. Да, зарплаты хватает нормально. Я живу в общежитии Жбика. Мне относятся очень хорошо. Работать очень приятно, как у себя в семье. В настоящее время у нас сейчас работает 12 граждан Туркменистана и 8 из Пакистана. У нас довольно неплохой социальный пакет. Иностранцам у нас предоставляется общежитие с отдельными номерами, в которых оборудование кухней. У нас также есть столовая, где они могут питаться. З дапамогай іншаземцаў прадпрыемствы дапаўняюць штат і павялічваюць аб'ём вытворчасці. Адваротны бок медаля – дадатковая адказнасць за гасцей, якую наймальніку неабходна ўзяць на сябе. Выкананне патрабаванняў закона маніторыць пракуратура. Предметы первой необходимости – все имеется. Если мы создаем эти условия, то будьте добры и вы соблюдайте, естественно, свой режим пребывания и не совершайте правонарушения. У парадку павінна быць усё. Наймальнік абавязаны кантраляваць не толькі працу, але і побыт замежніка. А гэта значыць, што ўмовы пражывання, харчавання і медабслугоўвання неабходна прапісваць у працоўных дагаворах. Асобна правяраецца апавяшчэнне падраздзялення ў грамадзянства і міграцыі. Проверке подлежат не только заключенные договоры и их документы, правоустанавливающие документы, которые позволяют им пребывать, законно пребывать на территории Республики Беларусь, но в том числе проверяется соблюдение трудовых прав и обязанностей трудящихся мигрантов на месте, на их рабочем месте, ну и в том числе место их проживания. Міграцыйнае пытанне для Гомельшчыны актуальна. Толькі летась выдадзена больш за 8,5 тысяч дазволаў на часовае пражыванне. Разгледжана больш за 1500 хадайніцтваў аб выдачы дазволаў на пастаяннае пражыванне. Ацэнку выканання заканадаўства аб міграцыі далі на абласной координационной нарадзе. Прокурорские проверки, которые проводились в текущем году, показывают о том, что имеется ряд упущений со стороны нанимателей. Это при оформлении трудовых соглашений, контролю за дисциплиной на производстве, а также за проживанием иностранных граждан. Есть вопросы, связанные еще и с нашими студентами-иностранцами, которые приехали для обучения, но фактически они занимаются трудоустройством, занимаются трудовой деятельностью. Пры гэтым кантроль з боку наймальніка, устаноў адукацыі і праверкі пракуратуры не знімаюць адказнасць самога мігранта. Трэба сачыць за тэрмінамі выдадзеных дакументаў і падпарадкоўвацца заканадаўству краіны, якая дала прытулак, вучобу ці працу. Алеся Федарцова, Александр Швыдакоў, Валерый Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».